Лукашенко подписал документ про удзел у Радзе міру, створанай Дональдом Трампом. Пакуль прапаганда рэжыму ваўсю хваліцца гэтым дасягненнем, увесь свет задаецца пытаннем, што гэта ўвогуле будзе за арганізацыя і навошта яно трэба. А што з гэтага Беларусі, мы зараз і паспрабуем высветліць. Добры вечар, паважанае гаспадарства, мяне зваць Зміцер Міцкевіч, вы глядзіце «Двубой». І сёння у нас в студыі будуць на гэтую тэму дэбатаваць старшыня руху за свабоду Юрый Губарэвіч. Добрый вечар. Добрый вечар. А таксама кіраўнік агентства еўраатлантычнай супрацы Валер Кавалеўскі. Добрый вечар. Давайте коротко обозначим позиции спачатку. Тое, што Лукашенко далучыўся да Рады міру Трампа. Гэта хутчэй добра ці не варта тут чагосьці добрага чакаць? Спадар Валер, давайте з вас пачнем. Я думаю, что тут есть несколько аспектов, есть два баки, есть аргументы за, есть аргументы супраць. Я, дазвольце, выкладу сваё бачанне, гэта тое, што казаць на карысць Беларусі. Найперш, гэта ўмацоўвае міжнародную суб'ектнасць Беларусі, якая вельмі моцна пацярпела за апошні час і ў тым ліку так даволі моцна і хутка засвойваецца Расіяй. Фактычна Беларусь падначальваецца Расіі ва многіх пытаннях, якія тычацца міжнароднага парадку дня. Гэта таксама і ўмацаванне такого ўспрыняцця Беларусі як незалежнай дзяржавы, бо за апошнія гады і дзесяцігоддзі Беларусь вельмі шмат страціла. У гэтым сэнсе многія міжнародныя дыпламаты, эксперты, палітыкі глядзяць на Беларусь як на такую напаў незалежную краіну, як на краіну сатэліта Расіі. І ў гэтым сэнсе ўсё менш і менш успрымаюць Беларусь як незалежную краіну. І ў гэтым сэнсе таксама гэта адгукаецца з тымі намаганнямі, якія рэжым Лукашэнкі зрабіў за апошнія гады, каб далучыцца да такіх самых эксклюзіўных фармаванняў, як Шанхайская арганізацыя па супрацоўніцтву ці БРИКС, таксама эксклюзіўная такая ініцыятыва. У гэтым сэнсе гэта можа паспрыяць таму, каб Беларусь успрымалася як незалежная краіна. Я думаю, што ў патэнцыяле гэта можа прывесці да таго, што Беларусь займе нейкае сваё права да удзелу ў пасляваенным працэсе фармавання новай архітэктуры бяспекі ў Еўропы. Бо альтэрнатывы тут могуць быць такія даволі непрывабныя. Напрыклад, тое, што Беларусь увогуле не ўдзельнічае ў гэтым працэсе, яе не дапускае да гэтых перамоваў як краіну суагрэсара, парушальніка міжнароднага права, ці увогуле Расія можа ўзяць на сябе эту функцыю, прадстаўляць інтарэсы Беларусі, і мы, конечно, таксама не зацікаўлены ў тым, каб гэта было менавіта так. Але ёсць і негатыўны бок у гэта, які я таксама хацеў бы разгледзець тут, тое, што Рада за мір носіць палітызаваны і персанізаваны характар. Яна выбудаваная вакол асобы Дональда Трампа. І не абавязкова, што у Дональда Трампа выдатная рэпутацыя па ўсім свеце. На гэта могуць рэагаваць, на ўдзел у Радзе могуць рэагаваць негатыўна некаторыя краіны. І ў гэтым сэнсе Лукашенко і яго рэжым не абавязкова выйграюць ад гэтага і сама Беларусь. А тое, што мяне асабліва кранае, это тое, што фактычна ніякіх перадумоваў перад рэжымам не было выстаўлена за тое, каб атрымаць такое запрашэнне. У гэтым сэнсе я ўзгадваю званок Дональда Трампа Лукашэнку ў жніўні мінулага года, калі ён абмяркоўваў пытанні падрыхтоўкі да саміту з Расіяй на Алясцы. І для Лукашенка это быў, канешне, проста найцудоўнейшы падарунак, але відавочна, што ніякіх перадумоваў да гэта не было, хаця за такі званок і, прынамсі, за такое запрашэнне можна было б настойваць на тым, каб былі зробленыя саступкі, ці то вызваленне людзей, ці змякчэнне рэпрэсій, ці нейкія іншыя станоўчыя крокі з боку рэжыма Лукашэнкі. І трэцяе, тое, што я хацеў бы тут азначыць, што фактычна запрашэнне ў Раду міра краіны, якая з'яўляецца рэжымам, які з'яўляецца парушальнікам, сістэматычным парушальнікам міжнароднага права па самых розных напрамках, у тым ліку і агрэсія супраць суседняй Украіны, гэта фактычна нармалізацыя такіх паводзінаў, прыняцце такіх паводзінаў як прымальных, і ў гэтым сэнсе, канешне, я адзначаю гэта як негатыў. Спадар Юрый, калі ласка, перадаю слово вам.
Ну, відавочна, тыя негатыўныя моманты, якія агучыў спадар Валер, яны перавышваюць нават дапушчальныя, бо это не нереальныя, магчымыя пазітыўныя моманты для рэжыма для Беларусі. От тут трэба развесці гэтыя два паняцці, бо ну, найперш трэба сказаць, што Лукашенко не далучыўся, он выказаў намер далучыцца. Это его персональный намер, які не быў легітымізаваны в рамках нават тых падкантрольных інстытуцый, якія зараз ёсць у Беларусі, ну, таких як Палата прадстаўнікоў ці гэты нацыянальны сход і так далей. Ніякага грамадскага абмеркавання тым больш не было. І калі мы кажам пра гэты намер, Лукашенко таксама не першы год у палітыцы, ён цудоўна разумее, што трэба хапаць шанец, покуль ён гарачы. Покуль ёсць увага да яго асабістай персоны, это пэўны піар, гэта прагучаўшае імя на ўвесь свет чалавека, які нелегітымна прадстаўляе краіну. Канешне, ён тут робіць адказ так. Ці будзе ён выкарыстоўваць нейкія магчымыя інструменты гэтай ініцыятывы, бо тут варта таксама падкрэсліць, што Рада міра гэта не ёсць інстытуцыя. Нема на сённяшні дзень ні статута, ні нейкага дакладнага механізма прапісанага прыняцця рашэнняў, ні сферы паўнамоцтва і так далей. Это просто ёсць ініцыятыва Дональда Трампа, на якую ўжо дастаткова негатыўна адрэагавалі кіраўнікі большасці дэмакратычных дзяржаваў свету. Перадусім мы кажам пра Еўрапейскі саюз. Адным з ключавых гульцоў тут мог бы быць Кітай, но ён ізноў-такі взял паузу, раздумывае. Таму, хутчэй за ўсё, эта ініцыятыва можа быць завершана нічым, но вот персанальна для Лукашэнкі папіарыцца это выдатная магчымасць. І ізноў-такі давайте падкрэслім, не для Беларусі, бо той чалавек, які зараз узурпаваў уладу і уже не першы год і атрымае в нашай краіне, не з'яўляецца прадстаўніком інтарэсаў Беларусі. І казаць пра тое, што Беларусь от этого нейкім чынам выйграе, ну нават на сёння вот на этом раннім старце, калі невядома яшчэ як будзе ініцыятыва развівацца, тут абсалютна немагчыма. А калі заглянуць трошкі надалей, то ў будучыню, то вось такі падыход, нават калі будзе эта ініцыятыва ўсё ж такі мець нейкае сваё рэальнае ўвасабленне, то падыход, запрашэнне прадстаўнікоў нелегітымных прадстаўнікоў дзяржаў, дыктатараў, узурпатараў улады, людзей, якія парушаюць сістэматычна правы чалавека в сваіх краінах, сведчыць пра тое, што ніякія функцыі, папярэдне закладзеныя Трампам у стварэнні гэтай Рады міра, выкананы не будуць. Это просто кансервацыя той негатыўнай сітуацыі, якая назіраецца шмат якіх кавалках свету. І для Беларусі, як для краіны, для нашага грамадства, для нашых перспектыў, это нічога карыснага не нясе. Спадар Валер, я тут просто не могу не звярнуцца цяпер да вас з рэплікай, таму што таксама вот хацелася б задаць пытанне адразу па наступствах. Вы ўзгадвалі пра суб'ектнасць Беларусі. Якім чынам мы тут размяжоўваем суб'ектнасць Беларусі ці суб'ектнасць рэжыму Лукашэнкі? Таму што пакуль пра суб'ектнасць Беларусі, ну, зноў жа, мне здаецца, гаворкі асабліва і не вядзецца, бо ну, рэжым Лукашэнкі вельмі абмежаваны ў сваіх манёврах, і надаванне яму суб'ектнасці, здаецца, не выглядае тым, што будзе адпавядаць рэчаіснасці. Ну так, я пагаджуся, што пытанне таго, што такое Беларусь і што такое рэжым Лукашэнкі, сапраўды вострае, актуальнае і не да канца адказанае. Ні дэмакратычным рухам, ні міжнароднай супольнасцю. Тут такая вялікая шэрая зона. Ці з'яўляецца Рэспубліка Беларусь тым самым, што з'яўляецца рэжым Лукашэнкі. Канешне, гэта мы гаворым, калі гаворым пра рэжым, мы гаворым пра дзяржаву, якая кантралюе краіну. І ў гэтым сэнсе таксама мы павінны быць шчырымі у пытанні таго, наколькі далёка зайшло непрызнанне рэжыма Лукашэнкі міжнароднай супольнасцю, прынамсі дэмакратычнымі краінамі. І калі мы паглядзім на тое, што адбывалася гэтыя 5,5 гадоў ад 2020 года, то фактычна гэтае непрызнанне апынулася вельмі такім дэкаратыўным. Яно не пайшло глыбока. Так, пэўныя амбасадары пакінулі краіну, і так знізіўся ўзровень адносінаў, і дыпламатычных, і палітычныя фактычна выключаныя былі працяглы час. Але ці гэта не дало Лукашэнку кіраваць краінай так, як ён хацеў увесь гэты час,
ці гэта не дало яму магчымасці прымаць тыя рашэнні, якія сталі лёсавызначальнымі для Беларусі, ці ён адмовіўся ад падпісання нейкіх дакументаў міждзяржаўных, напрыклад, з Расіяй, там па пытаннях інтэграцыі, размяшчэння ядзернай зброі, арэшніка і гэтак далей. Не, яго гэта ўсё не спыніла. Ці нашыя заходнія партнёры ўзялі на сябе такую задачу, функцыю заявіць пра тое, што падпісаныя нелегітымным Лукашэнкам, непрызнаным Лукашэнкам дакументы міжнароднага характару, яны не будуць прызнаныя, яны будуць ануляваны. Не, ніхто такога не зрабіў. То бок гэта не стала бар'ерам для Лукашэнкі, каб кіраваць Беларусю такім чынам, як ён збіраецца ім кіраваць і фактычна з усімі тымі наступствамі. Калі казаць пра міжнародныя арганізацыі, допустим, ОБСЕ ці Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, для іх увогуле не існуе праблемы легітымнасці непрызнання Лукашэнкі. Яны ўспрымаюць яго як кіраўніка Рэспублікі Беларусь, без аніякіх умоваў, там, агаворак і ўсё такое. На сённяшні дзень сітуацыя такая, гэта рэальнасць. Мы можам сабе выдумаць іншую рэальнасць і кіравацца ёй і казаць, што мы павінны аддзяляць Лукашэнку ад Беларусі, і бо там будзе адказнасць, а тут адказнасці для беларускага народа не будзе, напрыклад, за ўварванне ва ўкраіну, за яго агрэсію. Але гэта пытанне будзе вельмі складаным. Калі скончыцца вайна, і калі ў Беларусі будзе дэмакратычная мадэль кіравання, то гэта будзе адкрытым пытаннем. А якая будзе адказнасць Рэспублікі Беларусь за тое, што з тэрыторыі Беларусі пачалася агрэсія супраць Украіны. Я б не стаў тут адназначна казаць, не, гэта было рашэнне выключна Лукашэнкі, мы тут ні пры чым. Я не думаю, што украінцы ўспрымуць такі адказ як сур'ёзны. Пра гэта мы яшчэ паразмаўляем. Гэта сапраўды вельмі цікавы момант. Спадар Юрась, што вы на гэты конт адкажаце? Вот калі мы ўзгадваем, да, вот таксама пра гэтую суб'ектнасць, тут жа яшчэ які важны момант. Мне здаецца, мы зараз вот гэта абмяркоўвалі, але не заўважылі слана ў пакоі, да? Зноў жа, калі вот мы кажам, трэба там размаўляць з Лукашэнкам і гэтак далей, а з якіх гэта пор Лукашенко пачаў прымаць рашэнні датычна сваёй пазіцыі ў міжнароднай палітыцы? Я, шчыра кажучы, не прыпомню, калі апошні раз такое было. Так, абсолютно тут пагаджаюся, і якраз вот хацеў звярнуцца да тэзаў, якія прагучалі у Валерыя на пачатку выступа про тое, што уваходжанне Беларусі, для мяне тут знак роўнасці. Все ж таки уваходжанне Лукашэнкі, а не Беларусі, трэба называць рэчы сваімі імёнамі, у яшчэ одну міжнародную ініцыятыву паспрыяе нейкай суб'ектнасці, з'яўлення большай суб'ектнасці, большай незалежнасці, магчымасці для манёвра і гэтак далей. Но паглядзім, у нас же вельмі добры гістарычны ракурс перад вачыма. Лукашенко больш за 30 гадоў кіруе Беларусю, і Беларусь з'яўляецца членам шматлікіх міжнародных пляцовак, ініцыятыў. Тут можна браць не толькі тыя, якія ёсць в нашым рэгіёне, як тое ж самае СНД, дзе цалкам ёсць дамінуючая роля Расіі, але і міжнародная. Вот возьмем увогуле вышэйшы ўзровень, это ААН, дзе Беларусь краіна-заснавальніца. Хіба наяўнасць Беларусі на гэтых пляцоўках як-небудзь перашкаджала Лукашэнке адстойваць інтарэсы Расіі? Я ўжо тут не кажу пра рэалізацыю уласных інтарэсаў, якія былі бы скіраваныя на карысць Беларусі ў доўгатэрміновай перспектыве. Да, я пагаджаюся, ўмацаванне незалежнасці — это якраз і ёсць той інтарэс, які падзяляе большасць беларускага грамадства, і нават не толькі праціўнікі, але і прыхільнікі Лукашэнкі. Але што ён зрабіў дзеля гэтага? Скажем, можна, конечно, тут апеляваць, што яму перашкодзіла вот эта апошняя складаная сітуацыя, там уцягванне рэжыма ў вайну рукамі Крэмля, на што ён, дарэчы, пагадзіўся і ніяк это не апратэставаў і надалей працягвае это апраўдваць. Был же период и до 2020 года, и памятаем, что Лукашенко подписывал дорожные карты по интеграции с Россией, и ніяким чином тут фактично весь пакет, який был России пропонованный, был подписанный, и ніяким чином проявить свою субъектность он не мог, хотя до 2020 года практично ніякого міжнародного ціску, обмежаванняў альбо публічных заяваў про непризнание его легитимности не было. Это все сведчыць про то, что это его уласны персональный выбор сдавать суверенитет Республики Беларусь, гандлаваць незалежнасцю.
ён это будзе працягваць у любых канфігурацыях, пры любых умовах, на любых пляцоўках. І вот ён ёсць, той чалавек, асноўнай пагрозай для беларускай незалежнасці, калі мы гаворым пра то, што якраз такі вот падобныя крокі неяк дазволяць змяніць палітыку Мінска, не. Яны его толькі легітымізуюць, яны надаюць яму міжнародную увагі, яны легітымізуюць тыя рэпрэсіі, якія праводзяцца в Беларусі, бо калі з такім чалавекам пачынаюць размаўляць і закрываюць вочы на тое, што сістэматычна парушаюцца правы чалавека, ну, гэта такі карт-бланш для таго, каб працягваць, бо рэпрэсіі яму патрэбныя зусім для іншага, для ўнутраных мэтаў, і тут пра гэта таксама можна шмат што сказаць, але мы бачым, што в сітуацыі, якая зараз склалася, Лукашенко атрымлівае выключна бонусы, але нічым не гатовы плаціць за гэта. І вось тут спадарства прапаную паглядзець сюжэт Віталя Бабіна, які часткова прадставіць тэму сённяшняга двубою, але таксама і пакажа некаторыя канкрэтныя дэталі. Никаких денег не нужно. Атрымаў калектыўную прапанову ад Дональда Трампа і адразу ж падпісаў адпаведныя паперы. Лукашенка першым далучыўся да Рады міру, якую ініцыяваў прэзідэнт Злучаных Штатаў. За сталае пажыццёвае сяброўства ў арганізацыі кіраўнік Белага дому прапанаваў дзяржавам унесці ў скарбонку $1 мільярд. Адразу пасля падпісання дакументу Лукашенка патлумачыў, чаму не плануе несці ў сувязі з гэтым вялікія матэрыяльныя выдаткі. Миллиард нужен, если ты через 3 года захочешь работать. Но есть еще условия. Если будешь сотрудничать, хорошо работать во имя мира, то ты без миллиарда можешь дальше работать. Я ориентируюсь на второе. Запрашэнне далучыцца да новай ініцыятывы прэзідэнт ЗША разаслаў кіраўнікам амаль 60 краінаў, у тым ліку Расіі і Украіне. Большасць еўрапейскіх дзяржаваў ужо заявілі, што не будуць уступаць у шэрагі арганізацыі. Адзіным, хто з заходніх аўруснікаў Трампа прыняў прапанову, стаўся прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктор Орбан. Дональд Трамп выцягвае Беларусь, выцягвае рэжым Лукашенка з міжнароднай ізаляцыі. Вось уявіце, будзе, магчыма, нейкі там саміт вось гэтых краін заснавальнікаў, і там будуць шмат кіраўнікоў розных дзяржаў, і сярод іх вось Лукашенка. І, магчыма, там ён з самім Трампам сустрэнецца. Апошні падчас свайго візіту ў швейцарскі Давос падпісаў статут новастворанай Рады міру. Новая структура, якая першапачаткова задумвалася як інструмент для кіравання сектарам газа, атрымала значна шырэйшыя паўнамоцтвы і статус афіцыйнай міжнародной организации. Мы готовы участвовать в деятельности Совета мира, учитывая и надеясь, что эта организация расширит свои рамки и полномочия далеко за пределы предлагаемые в инициативе мандата. Это позволит ей деятельно участвовать в глобальных процессах по урегулированию международных конфликтов, что в конечном итоге поспособствует построению новой архитектуры международной безопасности, активно продвигаемой Беларусью в последние годы. Прэзідэнт Расіі Владимир Путин паведаміў, што падумае над прапановай Белага дому, а вось украінскі лідар Владимир Зеленскі заявіў, што не бачыць сэнсу браць удзел у Радзе разам з Менскам і Масквою, а калі Украіна і ўступіць туды, дык толькі пасля заканчэння вайны. Лукашенко ж не траціць надзеі замірыць суседзяў, у тым ліку з дапамогаю новай трампаўскай арганізацыі. Что мы там для газа слишком поможем? Ну, не очень, наверное. Если и поможем, то не очень. Но меня прельщает то, что этот Совет мира, может его какие-то действия, возможности распространиться на другие части планеты. Ну, а прежде всего, может быть, и в Украине что-то мы поможем. Але ці дапаможа новая арганізацыя перадусім самім беларусам? Ці адкрые яна для іх нейкія новыя магчымасці? Цяжка гаварыць пра нейкую карысць для беларусаў, пакуль дрэнна зразумела увогуле перспектывы гэтай арганізацыі. Зрэшты, пра перспектыву новай Рады міру выказаўся і галоўны канкурэнт новай трампаўскай кааліцыі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, дзе ініцыятыву прэзідэнта ЗША назвалі аморфнай, ды і нагадалі Трампу пра павагу да тэрытарыяльнай цэласнасці іншых дзяржаваў, у тым ліку Грэнландыі. І вось тут паўстае пытанне.
Ці гэта легітымізацыя Лукашэнкі і вываз яго з міжнароднай ізаляцыі зараз супадае з нацыянальнымі інтарэсамі Беларусі? Спадар Валер, хочацца ў вас запытаць. Ну, найперш я б сказаў, што нават пытанне аслаблення міжнароднай ізаляцыі, то, пра што тут прамаўлялася не адзін раз, гэта абсалютна не гарантыя таго, што некія праблемы беларусаў будуць вырашацца. А я кажу тут менавіта пра інтарэсы беларусаў. Ці гэта дапаможа вырашыць, напрыклад, праблемы з мабільнасцю, ці з абмежаванай лагістыкай беларусаў наўрад ці. Я не думаю, што многія краіны Еўропы будуць вельмі станоўча ўражаныя тым, што Лукашенко далучыўся да гэтай арганізацыі, зараз Беларусь уваходзіць у яе склад. Не, зусім не. Але тым не менш, я вярнуся да тых тэзісаў, якія я прапанаваў на пачатку. Нацыянальныя інтарэсы Беларусі гэта найперш захаванне самого існавання дзяржаўнасці Рэспублікі Беларусь. І ў гэтым сэнсе ўсё ж такі я лічу, што гэта не самы кепскі крок. Так, будучае невызначанае, мы не можам казаць, як гэта рада будзе працаваць. Будзе вельмі шмат пытанняў, і калі яна пачне актыўна дзейнічаць, але тым не менш мы павінны памятаць таксама і пра гістарычны кантэкст, у якім мы жывем. Зараз наш рэгіён зноў пражывае вельмі складаныя часы, як і шмат разоў у сваёй гісторыі да гэтага. І мы памятаем, што былі перыяды, калі некаторыя дзяржавы ў такія перыяды проста знікалі з мапы Еўропы. Мы не хочам, каб Беларусь у гэтых умовах сённяшніх яна стала ахвярай гэтых абставінаў, каб беларусы, незалежна ад таго, чаго яны хочуць, яны фактычна могуць згубіць дзяржаву. Таму я тут выступаю за любую магчымасць для таго, каб умацаваць дзяржаўнасць, каб стаяць наш суверэнітэт і незалежнасць. Нават калі гэта будзе азначаць пэўнае ўмацаванне палітычных пазіцый Лукашэнкі, я думаю, што трэба думаць таксама і пра стратэгічную перспектыву для нашай краіны і ні ў якім разе не адмаўляцца ад такога. Таму тое, што Лукашенко ўскочыў у гэты вагон, зноў жа для яго это, канешне, вялікі падарунак. Я лічу, што гэта у пэўным сэнсе страта для працэсу вызвалення палітвязняў ці змякчэння рэпрэсій ці сканчэння рэпрэсій у Беларусі ўвогуле, не выставіць папярэднія ўмовы да яго, прынамсі мы пра такія ўмовы не ведаем, магчыма, яны былі выстаўлены. Але тым не менш можна было выцягнуць з Лукашэнкі некаторыя саступкі, якія былі важныя для Беларусі, для беларускага грамадства. Тут я б таксама адзначыў, што вяртаючыся да вашага сюжэта, што Варанкоў, там ці гэты прэс-сакратар МЗС, просто праяўляе абсалютную некампетэнтнасць, непрафесіяналізм і нясе абсурдзіцу, калі кажа, што мы спадзяемся, што мандат гэтай арганізацыі будзе пашырацца на розныя сферы ці розныя пытанні. Такого проста не бывае. Статут ёсць статут, ім трэба кіравацца. І тое, што там прапісана, ён становіцца фактычна законам для удзельнікаў гэтай арганізацыі. Тут прэс-сакратар МЗС, магчыма, проста праяўляе сваю проста некампетэнтнасць і пражыванне ў гэтым кантэксце рэжыма Лукашэнкі, дзе не да законаў, законы можна мяняць на хаду і не зважаць на іх, проста пашыраць межы сваіх дзеянняў, не зважаючы на законы. І таксама хацеў бы адзначыць, вяртаючыся да гэтага сюжэта, што ААН не з'яўляецца канкурэнтам Рады міру імя Дональда Трампа. ААН – это адзіная універсальная арганізацыя ў свеце, якая аб'ядноўвае ўсе дзяржавы, якая закранае вельмі многія пытанні ўзаемадзеяння чалавецтва. І Рада бяспекі ААН, якая вырашае пытанні міру і бяспекі на нашай зямлі, вось гэта тая арганізацыя, якая сапраўды мае мець і давер і паўнамоцтвы для того, каб вырашаць пэўныя праблемы. Чэлленджерам ці бок арганізацыя ініцыятыва, якая спрабуе кінуць выклік ААН, якраз з'яўляецца Рада міру. Але немагчыма ўявіць сабе, каб яна дацягнула да таго самага статусу, уплывовасці, рэпутацыі як арганізацыя Аб'яднаных Нацый. Спадар Юрый, я проста бачу, што у вас ёсць рэпліка, калі ласка. Так, я бы хотел отказать на то, что вводится в основу нашей дискуссии вот эта теза про национальные интересы Беларуси, а коли это все больше звужать до одной позиции, это захование Беларуси как незалежной державы. Ну, натурально, кто ж выступает супраць этого? Акрамя, может быть, хіба Лукашенко и той системы, якую он створил. Бо ён и есть основная погроза захованию Беларусі як незалежнай дзяржавы. І тут пытанне нават не ў тых яго дзеяннях на знешнім накірунку, дзе ён цалкам падпарадкаваны
Москве, Кремлю у палітычным плане, дзе ён прымае тыя рашэнні ў міжнародных інстытуцыях, якія выгадныя выключна России і не проявляе ніякую суб'ектнасць, эканамічная залежнасць, военная и так далее. То есть это все відавочныя адказы, чаму чалавек не з'яўляецца гарантам для Беларусі захавання дзяржаўнасці. Але больш дрэннае то, што ён зарабіў за гэтыя десяткі гадоў, это то, што пазбавіў фактычна нашу краіну унутраных інстытуцый, якія бы маглі быць альтэрнатыўнымі не толькі яго вертыкалі ўлады, але маглі бы пераняць паўнату ўлады ў нейкіх пэўных стрэсавых сітуацыях. Бо сёння тыя, хто гаворыць, што Лукашенко ёсць гарантам незалежнасці, яны апелююць да яго асобы, але гэта асоба не вечная, і яна можа памерці. І часам здараецца это вельмі выпадкова і непрадказальна. І што ў гэтай сітуацыі? Пазбаўленая абсалютна усялякіх інструментаў кіравання Беларусі робіцца лёгкай здабычай. І ў чым тут, чия тут віна? Віна Александра Лукашенко, які выбудоўваў всю ўладную вертыкаль пад сваю асабістую персону. Но возьмем таксама іншую тэзу про то, што Беларусь можа адыграць нейкую важную ролю ў этой Радзе міра і тым самым умацуе сваю суб'ектнасць. Я уже тут зноў-таки не буду вяртацца до того, што вельмі цьмяныя перспектывы стварэння этой Рады міра, так як акрамя Дональда Трампа і шэрагу краінаў, якіх можна з вялікай нацяжкай назваць дэмакратычнымі, і нават калі яны знаходзяцца на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза ці недзе ў іншых месцах света, ніхто туды не выказаў жадання ўваходзіць. Ну і адпаведна мы можам дастаткова хутка забудзем пра эту ініцыятыву, як і пра шмат іншых, якія сыходзілі ад Дональда Трампа. Але пытанне нават, калі яна будзе існаваць і развівацца, то чалавек, які абсалютна лаяльны і падкантрольны рэжыму Кремля, рэжыму, які развязаў вайну, ён не можа прэтэндаваць на роль міратворца. Тут нават апеляцыя да нейкіх мінскіх пагадненняў і не спрацоўвае, бо гэта была пляцоўка тэрытарыяльная, а не пляцоўка нейтральная, і тым больш не тая пляцоўка, якая бы гарантавала выкананне мінскіх пагадненняў. То есть роля Лукашэнкі тут мізерная, як ён сам прызнаўся, толькі падносіць каву удзельнікам. То же самае і ў далейшых перспектывах развязання войны ва Украине, позиция украинского боку дастаткова чёткая. Нават то, что вот разморозили все ж таки адносіны з дэмакратычнымі сіламі, з Светланай Ціхановскай, сведчыць про пэўныя зрухі, але і навіна сённяшняга дня, то, што Украіна ініцыюе узбуджэнне крымінальнай справы ў адносінах да Александра Лукашэнкі, будзе сведчыць про тое, што эта персона дакладна абцяжараная крымінальнай справай, а можа быць уже і рашэннем па гэтай крымінальнай справе за ўдзел у ваенных злачынствах, у вайне супраць Украіны, яна не зможа сесці за стол перамоваў як нейтральная особа. То есть нават в этой ситуации ён не зможа прадстаўляць інтарэсы Беларусі. Беларусь будзе адкінута на задворкі. І наш асноўны інтарэс это якраз таки змяніць сітуацыю. Мы павінны апеляваць да дэмакратычных краінаў не ў плане падтрымкі рэжыма як гаранта незалежнасці, але в плане падтрымкі сістэмных зменаў Беларусі. Толькі гэта наяўнасць дэмакратычна абранай улады, правядзення свабодных выбараў, свабоды для грамадзян і адсутнасць рэпрэсій, вот это і ёсць сапраўднай незалежнасцю і гарантая незалежнасці для нашай краіны. Вот про это гаворыць значная частка дэмакратычных сілаў. Напэўна, тут і палягае асноўнае разыходжанне паміж рознымі бакамі, якія апелююць да адной і той же фактычна тэмы. Спадар Валер? Так, я, па-першае, хацеў бы адзначыць, што ўсё ж такі Рада міру гэта не месца для перамоў, это не перамоўная пляцоўка, гэта клуб, эксклюзіўны клуб, які выбудаваны навокал асобы менавіта Дональда Трампа, што само па сабе, зноў жа, ёсць пэўным адступленнем ад тых практык, якія існавалі ў Лукашэнкі, які далучаўся да прарасійскіх ініцыятыў, падкантрольных Расіі заўсёды ініцыятыў. Все ж такі гэта такі, мякка кажучы, свежы вецер у нашай практыцы, калі ён далучаецца да праамерыканскіх ініцыятыў, кантраляваных Злучанымі Штатамі. Але все ж такі это не месца для перамоваў. Калі казаць пра тое, што Лукашенко з'яўляецца галоўнай пагрозай незалежнасці Беларусі, абсалютна згодзен. Менавіта дзесяцігоддзямі Лукашенко праводзіць тую палітыку, якая прывяла нас у тое месца, дзе мы зараз, дзе мы ўсур'ёз абмяркоўваем пытанне таго, ці зможа Беларусь захаваць сваю дзяржаўнасць у выніку гэтых пертурбацый ва ўсім рэгіёне.
А пытанне толькі такое: што мы можам зрабіць дзеля таго, каб памяняць гэтую сітуацыю? Ці можам мы дапамагчы Лукашэнку пайсці на пенсію, сысці са сваёй пасады, ці як некаторыя палітычныя ці экспертныя структуры кажуць, адправіць яго ў Гаагу за адказнасцю, міжнародна-правовой адказнасцю за свае дзеянні. Адказ не. 5,5 гадоў мы спрабавалі гэта зрабіць, у нас гэта не атрымалася. Нават на піку таго, што рабілася, пратэстаў і такого ўзрушэння і ў Беларусі, і па-за межамі яе, у нас не атрымалася. На сённяшні дзень Лукашенко з'яўляецца кіраўніком дзяржавы, прызнаным, непрызнаным, легітымным, нелегітымным, тым не менш ён прымае рашэнні, якія імплементуюцца, эфектыўна імплементуюцца ў межах самой краіны. Трэба тут быць рэалістамі і як бы таксама казаць шчыра і сумленна беларусам пра тое, што адбываецца. Ці можам мы гэта памяняць на сённяшні дзень? Не. Таму Лукашенко можа зрабіць горш, можа зрабіць лепш. Той крок па далучэнні да Рады міру, я разглядаю яго хутчэй як станоўчы. Наўрад ці ён прынясе штосьці добрае для людзей, але наўрад ці ён прынясе шмат негатыву для нашай краіны. Я тут таксама адзначу ўсё ж такі, што ў свой час у 2019 годзе Лукашенко досыць так упарта паставіўся да ідэі Расійскай Федэрацыі размясціць сваю авіябазу на тэрыторыі Беларусі і, скажем так, не даў гэтаму здарыцца. То бок былі моманты, калі ўсё ж такі ён дбаў пра нацыянальныя інтарэсы Беларусі і спрабаваў нейкім чынам абмежаваць рост уплыву Расіі над нашай краінай. Не ўсё ў яго атрымалася, ці дакладней сказаць, тое, што ён зрабіў, прывяло да таго, што залежнасць ад Расіі павялічылася шматкроць. Але тым не менш ёсць у яго і такое меркаванне пра тое, што патрэбна для Беларусі. І тут я хацеў бы таксама вярнуцца да слова Юрася пра тое, што такі ён выкарыстаў цікавы тэрмін легітымізацыя рэпрэсій у Беларусі. Я не думаю, што хтосьці можа легітымізаваць гэтую з'яву і хтосьці можа да гэта ставіцца станоўча як некую норму. Магчыма, толькі самыя блізкія сябры Лукашэнкі у Расіі, в Іране, у Кітаі, Паўночнай Карэі, яны будуць ставіцца да гэтага паблажліва ці нават станоўча. Але таксама мы павінны быць і рэалістамі ў пытанні таго, а каго это вельмі моцна хвалюе у свеце. Ці хвалюе гэта нашых еўрапейскіх партнёраў? Так хвалюе. А што яны могуць зрабіць дзеля гэта? Якія практычныя крокі яны маглі б зрабіць дзеля гэта? На сённяшні дзень Еўропа цалкам пасіўная у пытаннях спынення рэпрэсій, вызвалення палітвязняў. Калі камусьці штосьці баліць і спрабуе нешта рабіць, гэта Злучаныя Штаты. І гэта той самы Дональд Трамп, якога ёсць зашмат што крытыкаваць, але ён на сённяшні дзень адзіны кіраўнік дзяржавы ў свеце, які спрабуе штосьці зрабіць дзеля вызвалення палітвязняў у Беларусі. Таму, калі мы кажам пра легітымізацыю рэпрэсій, як магчымае наступства з гэтага ўсяго, то трэба таксама быць рэалістамі і быць сумленнымі ў тым, а што адбываецца, што робяць нашы партнёры дзеля того, каб спыніць гэтыя ганебныя практыкі ў Беларусі, дапамагчы вызваліць палізняволеных і спыніць самыя рэпрэсіі ў краіне. У нас ёсць яшчэ адно цікавае меркаванне, якое варта заслухаць, тым больш, што там ужо быў выкарыстаны адзін з аргументаў, які мы сёння абмяркоўвалі наконт невечнасці Лукашэнкі. Давайце-ка паслухаем выказванне старшыні КХП БНФ Зенона Пазняка. Это добрае для беларускага народу і для беларускай дзяржавы. Ну і для Лукашэнкі добрае. Но Лукашенко не вечны, а народ вечны. Дзяржава павінна быць вечная. Таму трэба глядзець наперад, што для нас добра. Амерыканцы цудоўна разумеюць, што Беларусь – гэта стратэгічная тэрыторыя. Пытанне міра на ўкраіне і ў Расіі, аддаўшы Беларусь і Расію, яны прайграюць. Яны павінны мець там сваю руку. Яны павінны мець уплыў, яны павінны мець адтуль інфармацыю. І яны падыходзяць вельмі акуратна, такім шляхам, цераз зняцце санкцый, цераз вызваленне палітвязняў. А наступнае, што адбываецца? У гэты час амерыканцы прызнаюць калійныя солі стратэгічным прадуктам важным для Амерыкі. Спачатку не было. Што это абазначае? А дзе ёсць калійныя солі? І вось тут мы якраз вяртаемся да яшчэ аднаго вельмі важнага пытання. Калі мы кажам пра то, што там Злучаным Штатам важна, Злучаныя Штаты штосьці робяць. Гэты аргумент мы ўжо ўзгадвалі. Мне здаецца, што калі Злучаныя Штаты сапраўды хочуць дзесьці штосьці змяніць,
ну, то яны бяруць і змяняюць, бяруць і дзейнічаюць. Ну, вось, на прыкладзе Венесуэлы мы, напрыклад, пабачылі. Вось там іх ёсць стратэгічны інтарэс, там яны, ну, вельмі хутка пачалі прыводзіць в рэчаіснасць тыя змены, якія ім захацелася. Дык вось, ці не здаецца вам, гаспадар Юрась, што якраз такі, калі б Злучаныя Штаты хацелі рэальна штосьці ў Беларусі памяняць, ну, тых же самых рэпрэсіях, напрыклад, у гэтым кірунку, то былі б прыменены зусім іншыя падыходы і зусім іншыя дзеянні. Так, тут трэба абсалютна дакладна раздзяляць два пытання, две тэзы, якія былі агучаны. Это вызваленне палітвязняў і спыненне рэпрэсій, бо, як паказвае наша практыка, яны не ўзаемазвязаныя. Вызваленне палітвязняў, яно адбывалася шмат чым дзякуючы намаганням Злучаных Штатаў Амерыкі, якія праследавалі абсалютна свае ўласныя інтарэсы і адкрыта казалі пра тое, што вызваленне палітвязняў не ставілася галоўным у парадак дня іх камунікацыі з Мінскам. Гэта хутчэй такі, тут дазволіў уласную інтэрпрэтацыю, такі фон, які бы дазваляў як і амерыканскаму грамадству, так і міжнароднай дэмакратычнай супольнасці больш спакойна ўспрымаць вось гэту размарозку адносінаў з Александром Лукашенко і его легітымізацыю. Да, вот, канешне, калі сядаюць за стол перамоваў, добра, калі яшчэ стаяць на гэтым стале і падарункі. Там, з боку амерыканцаў адныя, з боку это прызнанне Лукашэнкі і сам факт перамоваў, а з боку рэжыма другія. Это аўтобусы з людзьмі, якіх выкідваюць з краіны, но пры этом вызваляючы з турмаў. Вот так яно ўсё адбываецца. Ну, добра, што людзі на свабодзе. Але мы гаворым пра неабходнасць спынення рэпрэсій. Вось тут Злучаныя Штаты Амерыкі нічога не здолелі зрабіць па сённяшні дзень. Можа быць, не толькі не таму, што это ввогуле не стаіць у іх павестцы дня, але і таму, што і ў іх, напэўна, няма нейкіх рэальных інструментаў, якія яны маглі бы ўжыць у дачыненні рэжыма Лукашэнкі, якія б спрацавалі дастаткова хутка і кароткатэрміновай перспектыве. Бо Лукашенко як працягвае і працягвае набирать людей у турмы, и не глядячи на все вот это международные коммуникации, на место одних приходят іншие, и он знаходится в достатково доброй ситуации тут якраз таки для его самого. Бо, по-перше, он размороживає адносіны, і он присутнічае ў нейкай міжнароднай павестцы, ён набывае пэўную міжнародную легітымнасць, але пры гэтым ён захоўвае інструмент уплыву на ситуацию внутри Беларуси, а это страх и нагнетание репрессий. Паважанае гаспадарства, у нас застаецца літаральна 2 хвілінкі. Давайте цяпер па хвіліне яшчэ на ваше падсумаванні. Спадар Валер, вось давайте з вас і пачнем, калі ласка, ваша хвіліна. Да, я тут скажу все ж таки на словы Юрася. Я чую тут абясцэньванне працы Злучаных Штатаў по вызваленню палітвязняў. Ужо з'явілася крытыка того, што яны не працуюць над спыненнем рэпрэсій. Лічу, што это абсолютно несправедліва, такая крытыка на бок тых людзей, якія робяць штосьці для вызвалення палітвязняў. Фактычна это крытыка ад дэмакратычных сіл, якія паказалі сваю бездзейнасць і недзеяздольнасць у гэтых пытаннях. Болей за тое, я могу сказаць, што дэмсілы фактычна сабаціруюць удзел еўрапейскага звязу у працы па вызваленні палітвязняў і ў тым, каб спыніць рэпрэсіі у Беларусі. Бо менавіта у еўрапейскага звяза ёсць кантроль над важнымі для Мінска інтарэсамі. Праз ужыванне гэтага кантролю яны маглі б дамагацца на сённяшні дзень значных зменаў у Беларусі, тым больш, што мы бачым, што Мінск сігналізуе досыць актыўна пра тое, што яны гатовыя да дыялогу, у тым ліку па крытычных пытаннях. Што мы чуем ад дэмакратычных структур, ад офіса, ад кабінета, тое, што ЗША малайцы, дзякую вам, што вы зрабілі працу, але еўрапейцы нават не думайце пра тое, каб ісці ў гэтым напрамку, мы гэта не ўхваляем і будзем вас крытыкаваць за гэта. То якім чынам тут можна крытыкаваць Злучаныя Штаты ў тым, што яны недастаткова робяць для спынення рэпрэсій, калі самыя дэмакратычныя сілы фактычна сабатуюць гэтыя працэсы, гэтыя дзеянні. Цяпер вяртаючыся да Рады міру. Зноў жа, я лічу, што гэтая Рада міра ніякага негатыву не прынясе дзяржаўнасці Беларусі, не надта яна дапаможа Лукашэнку у тым, каб умацаваць яго прызнанне ці непрызнанне легітымнасць, але тым не менш яна можа пэўным станоўчым чынам паўплываць на ўспрыняцце незалежнасці Беларусі ва ўсім свеце. Спадар Юрый, калі ласка, ваша рэпліка, ваша хвіліна.
Я б таксама заклікаў свайго калегу не маніпуляваць, таму што я абсалютна дакладна развёл два паняцці: гэта вызвалення палітвязняў і спынення рэпрэсій. І якраз такі тут мог бы дадаць яны абсолютно звязаны. Яны абсолютно звязаны, яны ідуць разам. Сілах працуе на легітымізацыю рэжыма Лукашэнкі. І ось якраз такі то, што інструмент рэпрэсій у яго бясконцы, ён можа набіраць іх колькі заўгодна. А санкцыі — это вычарпальны рэсурс. Лукашенко можа прыйсці в сітуацыю, калі застанецца без санкцый, без знешняга ціску, але працягваючы садзіць грамадзян Беларусі ў турму. Дзякуй вялікі, паважанае спадарства, за дыскусію. Сапраўды вельмі гарачы абмен меркаваннямі і насамрэч цікавыя высновы. Ведаеце, дзякуй таксама, паважанае спадарства, вам за ўвагу, за тое, што паглядзелі сённяшні двубой. Я толькі хачу сказаць, што сапраўды варта глядзець на сітуацыю комплексна. Ну і ва ўсіх выпадках варта задаваць пытанне, каму ж гэта все-таки выгадна. Так што добрага вам вечару і змагайцеся!